на гэтых 58 прадпрыемствах прыблізна працуе 40 тысячаў беларусаў, і кожны дзень ходзяць на працу і робяць узбраенні для того, каб Расія забівала украінцаў. А што менавіта робяць вось гэтыя МЗКТ, Пелінг, яшчэ вось гэтыя 56 прадпрыемстваў? Што гэта? Гэта нейкія вось дэталечкі ці ўсё ж такі? Вельмі рознае, вельмі рознае. Вось давайте, ёсць відэаверсія гэтае расследавання на крышышку, можа больш шырокая. Заклікаю ўсіх пайсці на YouTube-канал БРЦ паглядзець. Там у больш дасяжнай форме можа быць расказана гэта ўсё. Ось давайте возьмем смаргонскую фірму ВТТ. Валодаюць ёй жанчыны, адна пече торцікі, у інстаграме вядзе аккаунт на замову, якія прыемныя торцікі, другая рэжысёрка здымае кліпы, можа зняць для вас нейкую рэкламу і так далей. І абсолютно нідзе вы не знойдзеце інфармацыі, што яны валодаюць вось гэтай смаргонскай фірмай ВТТ, якая пастаўляе, напрыклад, расійскім заводам, якія робяць каліматарныя танкавыя авіяцыйныя прыцэлы, пастаўляе ім станкі абсталявання. То бок нам удалося у гэтым расследаванні знайсці вельмі такія незаўважныя кампаніі, якія заставаліся ўвесь гэты час у цені. Таму што лідары, конечно, вось гэтага антырэйтынгу, назовем яго так, гэта ОКБ-ТСП, гэта Менскі завод колавых цягачоў, і гэта Пелінг, завод, які робіць прыцэлы, напрыклад, танкавыя для Расіі. Яны і так на слуху, яны з самага пачатку вайны вядома, што знаходзяцца ў лідарах па пастаўках, што яны працуюць у 3 змены, што там і выраслі і заробкі, і магчымасці, яны будуць. У авангардзе 2 прадпрыемства, МЗКТ і Пелінг, ці яшчэ штось? Так, дакладна, МЗКТ, Пелінг, і трэці гэта ОКБ-ТСП. Такая кампанія, ведаеце, гэта такая, можа быць, крышку смешна, але гэта такая, можа, старая савецкая традыцыя называць заводы так, каб ніхто не здагадаўся, што яны робяць. Чым яны займаюцца. І чым яны займаюцца. Так, завод Зоріка, мы робім атомныя падводныя лодкі, так? Ось, так і тут прыблізна. Завод Пелінг, ну, вядома, яшчэ, можа быць, слова Пелінг яшчэ неяк звязаны, а вось ОКБ-ТСП займаецца выпускам транспартава-зараджаючых машынаў. Гэта такія, скажем так, агрэгаты, якія ракеты заладоўваюць на вялікае вось гэтае шасі аўтамабільнае, каб гэтыя ракеты маглі стартаваць. Вось, і гэта топ-3 лідараў. Вось гэта 3 кампаніі, якія лідары па пастаўках. Мы агулам знайшлі паставак у Расію на $1 200 000 000, і Пелінг займае 800 мільёнаў з гэтага, МЗКЦ там под 250 мільёнаў. Ой, Ігор, прабачце, давайте, лічбы гэта вельмі цікава, я маю на увазе лічбы доларавыя, якія яны зарабілі на гэтай вайне, але давайте ўсё ж такі удакладнім, што менавіта яны робяць. Вы ўжо сказалі, што вось па палічкам нам, вось што МЗКТ робіць, што робіць Пелінг, што робіць гэты... МЗКЦ гэта вельмі стары яшчэ з савецкіх часоў завод, Менскі завод колавых цягачоў, як і расшыфроўваецца. І гэты завод займаецца выпускам вось гэтых вялікіх такіх машынаў. Вы маглі бачыць, на якіх стаяць ракеты. Вось так, вось шасі. Это называется шасі. Смерчы, С-400, С-300, базы для запуска розных ракетаў. Тым ліку вось гэтага арэшніка, якім пужае усіх Пуцін і Лукашенко. Гэты арэшнік таксама ездзіць на гэтым шасі МЗКЦ. І украінская выведка падчас гэтага расследавання, мы высылалі запыт таксама украінскай выведцы наконт таго, як яны ацэньваюць залежнасць Расіі ад гэтых беларускіх паставак. І МЗКЦ абсолютны лідар. Расія на 90% залежыць ад Беларусі па гэтай пазіцыі. То бок у Расіі таксама ёсць завод, які спрабуе выпускаць падобную прадукцыю, але ў іх ёсць пакуль праблемы, яны не зусім яшчэ навучыліся гэта добра рабіць, тому што з савецкіх часоў гістарычна гэты завод заставаўся ў Беларусі. Дарэчы, у беларусаў вучыліся і Паўночная Карэя, і Кітай, і ўсе вось гэтыя падобныя распрацоўкі, назовем так, вось па гэты бок лагеру, то бок Расія, Кітай, там і астатнія краіны, гэта копіі альбо нейкія тэхналагічныя
развязанні менавіта беларускага гэтага заводу МЗКЦ. То бок такі у стрэфе колавых цягачоў такі iPhone, так? Каб ёсць чаму павучыцца ў МЗКТ. Ну, так падаецца. Па гэты бок мяжы, таму што, канешне ж, напрыклад, блока НАТО, у Злучаных Штатаў, у Нямецчыны ёсць свае і, магчыма, нашмат больш тэхналагічныя рашэнні. А можна яшчэ раз гэтую карцінку паказаць? Я хочу запытаць у вас, Лукашенко заўсёды патрабуе лакалізацыі. Што наша тут? Колькі адсоткаў у гэтых камплектуючых ад МЗКЦ у смерчы? Вось, напрыклад, толькі шасі гэтыя? Не, насамрэч, разумееце, вось гэта толькі аснова, то бок тое, што стаіць узбраенне на гэтым шасі, гэта распрацоўваецца ўжо іншым заводам і ставіцца зверху. То бок наша, гэта, назовем, беларуская, гэта колы, кабіна, я не ведаю наконт рухавіка, так, ці не закупляецца, напрыклад, там расійскі ці зараз кітайскі рухавік. Вось, але ўсё, што вязе, разам са стырном, разам з педалямі і так далей, вось, гэта ўсё робіцца ў Беларусі. А ўжо што паставіць на гэта зверху, то бок якую зброю на гэта паставіць, гэта ўжо як бы іншае пытанне. Яны гэтыя шасі пад розныя тыпы ўзбраенняў дастасоўваюць. Ну, то бок падарэшнік трэба значна больш колаў, чым мы бачым тут 4 колы, падарэшнік, пэўна, там 6 колаў з аднаго боку і 6 з другого. Ну і падарэшнік яны робяць, каб быць ужо дакладнымі. Яны і падарэшнік робяць, правильно? Так, пад Топалі, Тополь, вось гэтыя ракеты міжкантынентальныя, балістычныя, гэта ўсё менскі завод колавых цягачоў. У Расіі гэтая вытворчасць буксуе пакуль што, таму яны цалкам залежныя купляюць усё ў Беларусі. І гэты завод сапраўды за час, ад часу пачатку вайны, фактычна падвоіў сваю вытворчасць, яны пастаўляюць усё больш і больш. Кожным годам мы бачым па графіку, яны зарабляюць ўсё большыя і большыя сумы. А колькі агулам? Чакай, мы да лічбаў перайдём. Уже цікава. Пелінг, ўсё ж такі гэтыя вось. Пелінг. Што дакладна яны вось, каб па палічках, калі ласка. Пелінг гэта таксама такое прадпрыемства, якое традыцыйна з савецкіх часоў працуе, і гэтая кампанія робіць аптычныя сістэмы навядзення, прыцэлы, начныя прыборы, таксама робіць, напрыклад, оптыку для спадарожнікаў, шпіёнскіх расійскіх спадарожнікаў. Вось. І гэтая кампанія, ну, у абсалютным топе і лідар па пастаўках у Расію, таму што яны прадаюць вось гэтыя танкавыя прыцэлы, яны называюцца «Сасна-У», вось, для таго, каб мадэрнізаваць старыя танкі. Мы падлічылі, што Расія ў такім тэмпе губляла гэтыя танкі цягам апошніх 4 гадоў ва ўкраіне, што ўсе новыя танкі ўжо даўно страчаны, ім прыходзіцца адкрываць свае старыя вось гэтыя склады, выцягваць адтуль старыя савецкія Т-72, але яны ўжо вельмі адсталі ад сучасных рэаліяў бою, і таму, каб зрабіць гэты танк больш сучасным, наблізіць ягоныя магчымасці да нейкіх больш сучасных узораў тэхнікі, ім прыходзіцца ставіць туды вось гэтыя прыцэлы, сістэмы навядзення, начныя прыборы і так далей. Гэта як, ведаеце, ўзяць старыя «Жигулі» і на іх, напрыклад, паставіць рухавік ад Тэслы і вось гэты кампутар ад Тэслы. Вось прыблізна гэта адбываецца з гэтымі старымі расійскімі, савецкімі танкамі. Так, і, канешне, гэты прыцэл вельмі моцна і істотна падвышае магчымасці такой тэхнікі, знішчаць украінцаў, так. Хаця у апошнім часам танкаў на фронце ўсё менш і менш. Таксама статыстыка, калі не памыляюся, калі яшчэ ў 24-м годзе на адным кавалачку фронту назіралі там каля 450 танкаў за цягам аднаго месяца, то за ўвесь мінулы год хіба на ўсім там фронте 60 ці 70 танкаў побачылі. Ну, карацей, вось лічбы десятак разоў знізілася актыўнасць танкаў праз тое, што дроны камікадзе, вось гэтыя FPV, цяпер просто вельмі лёгка за там $500 кошт такого дрона аднаго знішчаюць такі адзін танк, які каштуе больш за $1 мільён. Ну што, про гроши хочется все ж таки запытаться. Хотел просто сказать, что сотни гэтых прицелов, сотни приборов ночного бачання робятся на гэтым заводе Пелінг, их высылаюць у Россию. Россия до гэтага вельмі
тавару назовем галодная, і украінскае галоўнае ўправленне выведкі разведкі таксама ацэньвае, што залежнасць Расіі ад Беларусі па менавіта вось гэтым номенклатуры тавараў, то бок па прыцэлах і прыборах начнога бачання 85%. 85% всего, что Россия купляет, ідзе з Беларусі. Беларусь, ну, у дадзеным выпадку выступае таким надзейным пастаўшчыком. Пелінг за час ад пачатку вайны пабудаваў пашырыў два новых цэхі пабудаваў і наняў, калі не памыляюся, 2000 новых супрацоўнікаў. Каб вы разумелі маштабы замоваў, якія ідуць з Расіі, якія гэта па аб'ёме грошы, што яны дазваляюць разбудоўваць, дабудоўваць дадатковыя крылы будынкаў цэлыя і наймаць тысячы новых супрацоўнікаў. Мы бачылі карпаратывы іх так, вялікія. пару гадоў Ну таму. што, пра грошы. Колькі агулам сколькі? грошай яны ўжо зарабілі? Дакладна. Зноў жа, я не хачу, каб у вас было ўражанне, што вось я назову зараз лічбу, і гэта фінальная лічба. Мы пабачылі кавалачак, разумееце, вось як ліхтарык уключаеш, і вось тое, што ты змог выхапіць, колькі табе дазволіла інфармацыя, да якой нам удалося дацягнуцца, пабачыць, вось мы гэта пабачылі. Таму цяжка ацэніць рэшту гэтага маштаба. То бок, я вам кажу, вось 1 200 000 000 мы знайшлі паставак у Расію вайсковых тавараў альбо тавараў падвойнага прызначэння на 1 200 000 000. А колькі засталося па-за нашай вось гэтымі магчымасцямі долараў? 1 200 000 000 долараў. Вось, колькі засталося па-за гэтым, цяжка нават сказаць. З гэтага Пелінг абсалютны лідар, гэта каля 850 мільёнаў долараў. Ну, то бок, уяўляеце сабе, што 70% ад гэтай сумы гэта толькі Пелінг. Вось, ну, гэта касмічныя грошы для аднаго прадпрыемства. Гэта, ну, ведаеце, нават там параўнальна з нейкімі, не ведаю, там нафтавае радовішча невялікае, так? МЗКЦ гэта $250 мільярда прыблізна. Вось, і ОКБ-ТСП трэцяе ў нашым спісе, гэта парадка там 130 хіба што мільёнаў. Вось, і астатнія 55 прадпрыемстваў, якія мы знайшлі, ці фірму, гэта значна меншая сума, недзе 10, недзе 15, недзе мільён усяго долараў, недзе некалькі сотняў тысячаў. Але вось менавіта з гэтых маленькіх фрагментикаў складаецца вялікая беларуская дапамога, якая ідзе расійскай ваеннай машыне. Без гэтага Расія не будзе ў стане працягваць гэтую вайну. Ну, адзін з прыкладаў, невялічкае прадпрыемства, прабачце, ўжо забыў назву гэтай фірмы, якая паставіла, напрыклад, на $2 мільёны абсталяванне для мадэрнізацыі сістэмаў радыёэлектроннай барацьбы на бамбавальніках Ту-22, з якіх Расія запускае ўвесь час ракеты по Украіне і ў тым ліку па мірных цэлях, якія трапляюць у жылыя дамы. І вось тое, што вы бачыце, гэтае знішчэнне і шмат ахвяраў, гэта ў тым ліку вось гэтыя вялікія ракеты, якія запускаюцца стратэгічных бомбавальнікаў, на якіх стаіць электроніка мадэрнізаваная, якую купілі ў Беларусі. Гэта не папулізм, калі мы кажам, што Беларусь зарабляе на крыві зараз. Гэта, ну, вось, як ёсць. Я паўтаруся, для мяне, напрыклад, вялікім адкрыццём, калі мы рабілі гэтае расследаванне пра лічбы, пра ўсё іншае, казалі, у нейкі момант мне захацелася палічыць, а колькі людзей там працуе, а колькі беларусаў кожны дзень са свядомасцю таго, што яны робяць, ідуць і займаюцца гэтым. Ну, вось, як я сказаў, прыблізна 40 тысячаў толькі на гэтых прадпрыемствах. І гэта не ўсё, далёка не ўсё, таму што такіх прадпрыемстваў, якія мы не пабачылі, напрыклад, якія пастаўляюць, вось як, калі не памыляюся, БелАЗ гэта робіць, яны пастаўляюць, напрыклад, трубы для вось гэтых ракетаў, для сістэмаў рэактыўнага залпавага агня, для таго ж смерча. Яны проста выпіліваюць трубы і адпраўляюць іх у Расію, там іх напаўняюць выбухоўкай і ракетным палівам. Балванкі, так званыя. Балванкі. Мы гэтага не ўлічылі, а яно ёсць, і людзі ходзяць і працуюць, яны робяць гэтыя балванкі. Так? То бок, гэтага значна болей. І
я наткнуўся на стары артыкул зеркала, дзе яно ананімна размаўляла з супрацоўнікам якраз такі хіба пеленгу, які распавядаў, якія цудоўныя прэміі зараз на прадпрыемстве, Так, якія калі ласка, слухайте, Карпаратыўчык мы ж не самы. выдумали гэта ж усё яшчэ раз нагадаем, Гэта як гэта адбываецца. гэты Новы год, не? Мінск-арэна. Не, 24, падаецца. Вось, При таких Мінск-арэна, прыбытках, конечно, яны могуць сабе гэта дазволіць. І Ну. ён кажа, ведаеце, просто з-за маральных нейкіх прынцыпаў зысці я не гатовы. Вот просто з-за маральнай вот нейкай там таго, што там недзе гэта едзе і забівае, ну, і гэта не мой выбар. І А вось, гэта яскрава дарэчы, сведчыць. Так, Прабачце. калі ласка. Дарэчы, вось картинка, гэта ну, вось тое, што ёсць на сайце Пелінгу зараз. Пелінг на ежегодным совещае ПАО «Газпром». Ага, понятно. Але тут нічого нема пра вайну. Яны там пра космас нешта, бачыце, нейкія там выстаўкі. Ну, то бок, калі ты адкрываеш афіцыйныя, вось сайт Пелінга, афіцыйна яны, ну, дзе, якая вайна? Прычым тут вайна? Дзе тут вайна? Нічого нема. Таму што Яшчэ паказальна... Калі ласка, скажыце, я пазней раскажу яшчэ. яшчэ. Думку давяду. Калі нейкая айтішка там распрацоўвае нейкі прадукт для, там, напрыклад, для того, каб абараніць твае дадзеныя там дзесьці это самае, яны на першую старонку свайго сайта, я не ведаю, ці ёсць у айцішак увогуле, ну ёсць же сайт. Яны, і калі гэта іх асноўны прыбытак, так, калі это ну, вось асноўнае, чым яны займаюцца, канешне, яны на першую старонку, яны, вось мы там распрацоўваем прадукт X, Y, Z, вось такі прадукт, і мы вось маем з яго 80% нашого прыбытку. А Пелінг мае, як вы самі кажаце, бешаныя грошы, шалёныя грошы, але з таго, що вони мають ці гроші на сайті, не знайсці. Ну, не слухай. Ну, просто такі маленькі рисочка така. Так і рэпрэсій ніякіх няма. Слухайте, ведаеце, што жадаю дакладніць. Вось мы зараз кажам, што Беларусь все ж таки зарабляе на крыві. Але і Злучаныя Штаты гандлююць, прадаюць зброю, і Германія прадае зброю, і Паўднёвая Карэя прадае зброю. А ў чым адрозненне? І Беларусь таксама прадае зброю. Можа, ўсё цывілізавана неяк. Не, ну мы робім. Нас же не дакранаць тое, што вы робіце з нашай зброі. Мы толькі зброю робім. Это як, там, не ведаю, з молоткамі, з пілами. Ну, можна ж чалавека забіць молотком. Ну, прычым тут вытворчасць молотков тых? Ведаеце, гэта ўжо пытанне не журналісту, так, гэта пытанне умоўна там беларусу. Вось я адкажу на яго як грамадзянін Беларусі. Мяне асабіста не задавальняе, што мы прадаем зброю Расіі, і Расія выкарыстоўвае гэту зброю для вядзення вайны супраць Украіны. Ну, то бок пытанне ў тым, што Амерыка прадае камусьці там зброю, гэта пытанне да амерыканскіх грамадзянаў. Ці падтрымліваюць яны гэта, не падтрымліваюць. Яны могуць, дарэчы, у адрозненне ад нас, беларусаў, паўплываць на такія рашэнні праз выбары, не ведаю, праз свайго кангрэсмена, сенатара, да якога яны прыйдуць, там усё ж такі дэмакратыя даволі развітая, і можна ў гэтым сэнсе неяк уздзейнічаць, прыйсці ў бюро адкрытае свайго там конкретно сенатора ці кангрэсмена і ему выказаць усё, што ты думаеш. І паверце, я бываў у такіх бюро, яны слухаюць тое, што ім кажуць іхныя выбарцы. У Беларусі у нас такой магчымасці няма. І вось пытанне, колькі беларусаў, калі бы ім задалі бы гэтае пытанне, адказалі, што мы супраць. Ну, напрыклад, нават вось коштам зніжэння прыбыткаў беларускага бюджэту мы супраць таго, каб Беларусь дапамагала весці гэтую вайну. Беларусь, дарэчы, увесь час, як і Расія, абвінавачвае Захад у тым, што яны накачваюць Украіну зброяй. Пры гэтым вось такое двулічча, так, крывадушша. Беларусь напампоўвае Расію зброяй, і пра гэта, конечно, ніхто не кажа. Я хацеў распавесці яшчэ адзін маленькі фрагмент, які красамоўна сведчыць пра тое, як людзі сябе адчуваюць з гэтым. Вось гэтая жанчына, якая пячэ торцікі, а у ценю ціхенька з'яўляецца уласніцай кампаніі, якая прадавала абсталяванне гэтым расійскім фірмам па ўзбраенні, я дазваніўся да яе, каб паразмаўляць і задаць ёй пытанне. Ведаеце, што адбылося пасля таго, як я ёй распавёў пра тое, што мы ведаем, што яна дапамагае як бы сваім бізнесам вайне. Яна проста не паклала нават слухаўку, а проста замаўчала і сядзела і маўчала. Я кажу: алё,
адкажыце, калі ласка. Ну, як бы непрыстойна просто вось сядзець і маўчаць. Гэтыя людзі баяцца проста размаўляць. Яны, калі іх ловяць вось так за руку, яны замаўкаюць і не ведаюць нават, што сказаць. Вы лічыце, то бок, што некалькі яны такіх званкоў зрабілі. ведаюць, што робяць? Бесспрэчна яны ведаюць, што робяць і каму Я яны маю на увазе, прадаюць. яны ведаюць, што яны робяць, што яны дрэнную справу ведаюць. Так. Разумеюць. Калі ім у лоб задаць пытанне, вы ведаеце, што з дапамогай вашага бізнесу ў выніку Расія забівае украінцаў, яны, ну вось, прынамсі з тым, што я сутыкнуўся, яны замаўкаюць. Ось, ім сорамна. Конечно, калі дазваніцца да дырэктара МЗКЦ ці Пелінга, ён ідэалагічна падкаваны, ён адкажа так, як трэба. Ось, але людзі, якія робяць гэта ў ценю, якія не чуюць такіх пытанняў на штодзень, для іх гэта даволі складана, оказывается. Слухайце, у меня такое пытанне. Я убачыла ў чацікі нешта, ну, такое падобнае. Ці робіць такі аб'ём зброі, які прадаецца Расіяй, Беларусію? Ці робіць гэта Беларусь законнай ваеннай мэтай для Украіны? Целью для Украины. Слухайте, ну гэта ж пытанне такое філасофскае, так, і пытанне вайсковае. А ці робіць законнай ваеннай целлю беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы тое, што яны зараз, пасля таго, як расійскія ўжо не спраўляюцца, бо украінцы знішчылі амаль усю еўрапейскую вытворчасць у еўрапейскай частцы Расіі, маю на увазе, вытворчасць паліва, і беларускія зараз НПЗ просто працуюць на поўную магутнасць, запраўляючы там расійскія танкі і самалёты. Ну вось ці робіць гэта іх законнымі цэлямі? А тое, што ў Беларусі стаяць вышкі сотавай сувязі, якія накіроўваюць расійскія, прабачце, дроны на украінскія вайсковыя цэлі. Ці робіць гэта законнымі цэлямі? А тое, што расійскія самалёты ў 22-м годзе ўзлеталі як са сваіх з беларускіх военных аэрадромаў, лунінцы, зябраўцы і так далей, з гомельскага грамадзянскага аэрапорту вылеталі баявыя дроны на атаку Украіны. Ці робіць гэтыя аэрадромы, гэтыя беларускія гарады законнымі военнымі цэлямі? А тое, што ракеты запускалі ў 22-м годзе, а тое, што калоны праз беларускую мяжу расійскай вайсковай тэхнікі заязджалі, ну, ці робіць гэта? Мне здаецца, што украінцы ў дадзеным выпадку просто палічылі, наколькі ім выгадна ці невыгадна займацца, бо законнасць гэтых цэляў даўно даказаная, мне здаецца, не падлягае гэта ніякім сумневам. Вось. Іншае пытанне, украінцы просто пралічваюць, пэўна, наколькі ім выгадна адкрыць яшчэ адзін фронт для сябе. Лічыць, што пакуль ім гэта невыгадна. А магчыма, спрабуюць нейкім іншым чынам дамовіцца мы ж ведаем, што кантакты пэўныя паміж Кіевам і Менскам все ж таки застаюцца. Слухайте, а вось мы такую пытаначку зрабілі наконт таго, што могуць украінцы ўсё ж таки долбануць па мозырскаму НПЗ. Ці будзеце вы задаволеныя, калі гэта адбудзецца? І 55% наших зрителей, глядачоў, адказалі не па мозыру толькі, па дварцу Лукашенка трэба. Ну і я не разумею, навошта ўвогуле гэты пунктик тут, таму што не нам выбіраць. Мне цікава, вы будете хутчэй задаволены, Ігор, незадаволены, ці вам, ну, в Варшаве сваё жыццё? Я скажу так, я абсолютно супраць, каб вайна прыходзіла на беларускую зямлю, вось, у любых формах. І, конечно, гэта зараз будзе гучаць банальна, і хтосьці можа абвінаваціць у абсалютнай просто банальнасці, але я абсолютно супраць таго, каб гэтая вайна працягвалася ва Ўкраіне. Давайте скажем так, шчыра, 4 гады на беларускіх межах ідзе вельмі моцная вайна, найбуйнейшая з часоў другой сусветнай вайны, у якой ужо загінулі, вось учора хіба на BBC бачыў статыстыку, яны лічылі, загінула больш за 350 тысячаў чалавек, 350 тысяч чалавек загінула і каля 800 тысячаў паранена. Вы уяўляеце, гэта лічбы, ну, маштаба мільёна жыццяў розных, то бок пакалечаных альбо страчаных. Нідзе ў свеце зараз не ідзе вайна такого маштаба. Яна ідзе 4 гады больш, чым ужо вялікая айчына, як яны называюць, хоць давайте шчыра казаць, другая сусветная. Вось. Любыя войны трэба спыняць. Мы бачым, якая колькасць гора, якая колькасць трагедыяў адбываецца. Там за мяжой учора загінуў
чарговы наш беларус ваяр Ціхан Клюкаш, я не ведаю, ці казалі бы ў эфіры, не казалі пра гэта. Казалі. Вось. Нам написали Казалі. наши глядачи так. Ось, Але это все такая абстрактное разважанне, не? Вам не падаецца это? Я, напрыклад, за тое, каб вайна працягвалася, працягвалася на тэрыторыі Расіі, каб украінцы, якія маюць зараз перавагу, некаторую, асабліва ў паветры, каб украінцы ўсё ж такі дакончылі эту справу, каб яны дайшлі да кожнага расіяніна, каб яны гэтымі дронамі паказалі, хто меў рацыю, хто не меў. Вось я за тое, каб гэта працягнулася і дайшло до конца. Потому что абстрактна, канешне, я супраць всякай вайны. Але ў данным канкрэтным выпадку я за тое, каб яна працягнулася і дайшла да свайго лагічна конца, каб расіяне зразумелі, што яны такое і хто яны такія, як немцы зразумелі ў 45-м. На жаль, гэтага не адбудзецца. На жаль, ніколі гэта не адбудзецца, таму што, ўсё ж такі няма у нас сродкаў супраць Косці Сапрыкіна. Вось, але я хацеў бы, каб гэта адбылося. Я хацеў бы, каб вайна працягнулася, канешне, як мага хутчэй, каб усё гэта завершылася, але давесці справу до конца трэба. Гэта такое маё, можете мяне там я толькі адно скажу, што любы працяг вайны нават на тэрыторыі Расіі будзе прыносіць новыя страты украінцаў. Можна, конечно, разважаць пра тое, што Расія пачала гэту вайну і хочацца нейкай справядлівасці сусветнай у тым, што цяпер расійцы адчуюць на сабе гэту вайну, але гэта азначае працяг таго, што украінскія хлопцы, украінскія дзяўчыны, якія таксама ў вялікай колькасці прысутнічаюць на фронце, працягнуць гінуць, іх сем'і, іх дзеці, іх жонкі, іх мужы будуць атрымліваць гэтыя трумны, якія трэба будзе хаваць. Але не працяг гэтай вайны будзе мець... Калі не працягнуць эту вайну, будзе яшчэ больш ахвяраў з Украіны. Мне так падаецца. Гэта філасофскае пытанне, пра якое лепш размаўляць пры піве недзе ў бары, так і разважаць, а не ў эфіры. І ўсё роўна мы не дойдзем да адказу. Раніцай, так. Мы не здойдзем да адказу, кожны хутчэй застанецца пры сваім меркаванні. Дякую, вялікі Ігор, за ваш час і за вашу працу. Будем чекать в эфире наступным разом. А вам дякую за эфир и что запрашаете нас регулярно. До побачення.